Першае месца у калектыва гомельскага вытворчага лесагаспадарчага аб'яднання. Мінлясгас падвёў вынікі рэспубліканскага спаборніцтва па выкананні паказчыкаў сацыяльна-эканамічнага развіцця лясной гаспадаркі за мінулы год. З нашай вобласці і лепшы ляснічы 2018. Ім прызнаны Віктар Голас смятанніцкага лясніцтва Петрыкаўскага лясгаса. Што тычыцца леташніх вынікаў дзейнасці галіны, то асноўныя планавыя паказчыкі ўзнаўлення лясоў у рэгіёне выкананы. На постоянном контроле работа по выправлению лесных культур. У 2018-м нарыхтовали 2500 килограммов насення сосны, свыше 60 тонн желудов, вырастили амаль 4 миллиона штук сеянцев. Так само побудовали амаль 3 десятки теплиц. Для поляпшения санитарного стану лесов выкананы комплекс мероприемств по наведению парадку у лесным фонде. А кроме того, в минулом годе установили 8 пожарно-назиральных вышек и мачтов, змонтировали 15 систем відэаназірання за лясными пожарами. Каб прадухіліць размножение шкодника у лясах в области, проведены масштабные санитарные мероприемства. С допомогой лясгаса у республики и усіх задзейнічаных сил выканали суцельные санитарные рубки на площади больше як 20 тысяч гектаров. Летась лясгасы в области поставили на экспорт лесопродукции и оказали послуг амаль на 30 миллионов долларов.